Итак, сябры, выйшло інтэрв'ю са мной у праекце «О чем шепчут улицы». Я вельмі аддзячны гэтаму праекту за магчымасць такога нефармальнага інтэрв'ю, за магчымасць таго, што я быў максімальна шчыры на гэтым інтэрв'ю. Раю вам паглядзець, вам ёсць што паглядзець там, шмат чаго цікавага. Великая дзяка Михаилу за такую магчымасць больш пра сябе распавесці, таго, што ні на адным інтэрв'ю я не распавядаў насамрэч. Вось, пагэтуль, да, інтэрв'ю выйшла, глядзім. У мяне самыя добрыя ўражанні, я паглядзеў на сябе і зразумеў, што сур'ёзным можа быць і быць трэба, але не паўсядзённа, ось, таму што мая сур'ёзнасць можа і прыбівае мою творчасць. Так што я раю вам усім паглядзець. Для мяне, як для ўдзельніка, гэта вельмі прыкольная справа. Вось такія справы. Усім прыемнага прагляду.